покинув, Бог своє покинув щастя, до людей прийшов любимих, зведать горе и напасти, что терпел немало, виноватые мы сами, творцы слова телом стало, жило поміж людьми, что терпел немало, виноватые мы сами, творцы слова телом стало, и жило поміж людьми. В бедной стайне народження, де замість колиски жолоб, а якое окруження, ще на пастухи живели. Люди бедные витали своего Бога над Паном, и орцы слова телом стало, и жило поміж людьми. Люди бедные витали своего Бога пред Панами, творцы слова телом стало, и жило поміж людьми. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Кожну неділю Єсус кличе нас на зустрічу з собою. Він вельми чекає зустрічі з нами. Але від нас залежить, чи приймемо ми це запрошення. У Євангелії почуємо заклик Христа, добротов пайсти за їм. І вони одразу, покинувшись сітки, пішли за їм. Ці здольні ми сьогодні покинути все, ка прийти до Його на зустрічу, ті готові все довірити Йому. Ісусу вельми потрібно наш безмежний довір. Нехай Дух Святий научить нас любити і довіряти Йому. В на святейшую Евхаристию с правовой интенцией померлых за Геннадия Калиновского 25 годов после смерти, Котовича Слава 10 годов после смерти, випрошаючи, каб милосердный Бог приняв бы до своего владарства в небе. А на початку этой на святейшей Евхаристии перепросим Пана Бога за наши грехи, за наши упадки, а так само подякуем за все дары и ласки, які ми отримали в этом тижні, каб годно скласти її. Сповідаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, Что согрешили вины, думкою, словом, учинком, занепаем. Моя вина, моя вельми великая вина. Там прошу Наисвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов і святих, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. нехай змилується над нами Бог усемогутний, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Амен. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем
Цябе. Дзякуем Табе, дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, валадару нябесны, Божа, Ойча всемагутны, Пане Сыне адзінародны, Езу Христе, Пане Божа, баранку Божий, Сыне Айца, які бяреш на сябе грахі свету, змілуйся над намі, які бяреш на сябе грахі свету, прыймі маленне нашае, які сядзіш праворуч Айца, змілуйся над намі, бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Христе, з Духом Святым у хвале Бога Айца. Амен. Молимся. Усемогутный вечный Боже, кируй нашим життем поводле Твоей воли. Ім'я Твоего милованного Сына были щедрыми на добрые учинки. Проспада нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живел дарицю єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання книги пророка Ісаї. У ранейшие часы принижена была земля Забулонова и земля Нефталиева. Але ў будучыні праслаўлены будзе прыморскі шлях, земля за Ярданам, Галілея язычнікаў. Народ, які хадзіў у цемры, убачыў святло вялікае. Над жыхарамі краіны смяротнага ценю заззяла святло. Ты памножыў народ, павялічыў радасць. Ён весяліцца перад Табою, як весяляцца ў час жніва, як цешацца пры падзеле здабычы. Бо ярмо, што гняло яго, і кій на плячах ягоных, і розгу прыгнятальніка ягонага Ты зламаў, як у дзень Мадыяма. Гэта Слова Божае. Дякуем Пану Богу. Пан моє святло і моє збавлення, Пан моє святло і моє збавлення, Пан моє святло і моє збавлення, кого ж мне бояться? Панахова життя майго, кого ж мне полохаться? Пан моє святло і моє збавлення. Одного я прошу Пана, і толькі гэтага жадаю, каб жить мне у доме Пана во ўсе дні життя майго, каб сузіраць хараство Пана і наведваць Яго святыню. Пан моє святло і моє збавлення. Веру, что убачу добрыню Пана у краине живых. Сподявайся на Пана, будь мужним, нехай умацуется серце твое, сподявайся на Пана.
мое святло и мое избавление. Чытанне першага паслання святого апостола Паўла да карынцянаў. Заклікаю вас, браты, дзеля імя нашага Пана Езуса Хрыста, каб усе вы гаварылі адно і тое ж, і каб не было паміж вамі расколу, але каб з'ядналіся вы ў адным духу і аднадумстве. Бо ад людзей Хлоі я даведаўся, браты мае, што ўзнікаюць паміж вамі спрэчкі. Я ж паўтараю тое, што кожны з вас кажа: я Паўла, я Апалоса, я Кефаса, а я Хрыста. Хіба падзяліўся Хрыстус? Хіба Павел быў укрыжаваны за вас, або ці ў імя Паўла вы былі ахрышчаныя? Хрыстус паслаў мяне не хрысціць, але абвяшчаць добрую навіну, і не мудрасцю слова, каб не зрабіць марным крыжа Хрыстовага. Гэта Слова Божае. Обвящал Евангелие о володарстве и лечил всякую хворобу у людей. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. У той час, калі Єсус пачуў, што Яна зняволілі, адышоў у Галілею, і, пакінуўшы Назарэт, прыйшоў і пасяліўся ў Кафарнауме прыморскім, у межах Забулона і Нафталія. Так збылося сказанае прарокам Ісаям, які кажа: «Земля Забулонова і земля Нафталієва на шляху марскім за Ярданам, Галілея язычнікаў, народ, які сядзеў у цемры, убачыў святло вялікае. Над жыхарамі краіны смяротнага ценню зазяла святло. З таго часу Jesús пачаў прапаведаваць і казаць: «Пакайцеся, бо наблізілася валадарства нябеснае». Калі Jesús праходзіў каля Галілейскага мора, убачыў двух братоў: Сымона, якога называлі Пятром, і ягонага брата Андрэя, якія закідалі сеткі ў мора. Бо яны былі рыбакамі, і сказаў ім: «Ідзіце за мной, і я зраблю вас лаўцамі людзей». Яны адразу пакінулі сеткі і пайшлі за ім. А калі пайшоў адтуль далей, ён убачыў іншых двух братоў: Якуба, сына Забадея, і Яна, брата ягоная, якія ў чаўне з бацькам іхнім Забадеем правілі свае сеткі, і ён заклікаў іх. Яны адразу пакінулі човен і бацьку свайго і пайшлі за ім. І хадзіў Jesús па ўсёй Галілеі, навучаючы там у сінагогах і абвяшчаючы Евангеліем аб валадарстве, і лячыў на усялякую хваробу і усялякую немач у людзей. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христа. Умілаваныя ў Хрысце, дарагія браты і сёстры, у сённяшнім Евангеліі мы пачулі аб пакліканні святога Пятра. Перад намі стаіць рыбак Пётр, які добра, можа, у тамтых часах зарэкамендаваў сябе ў сваёй прафесійнай кар'еры уласным рыбалоўным суднам у партнёрстве з сваім братам Андрэем. Былі занятыя дастаўкай, лоўляй рыбы і правадзілі звычайны лад жыцця.
І можна поставити таке питання. Чи чекав Петр яких-небудь нових життєвих випробувань? Хіба ні. Але в цей час приходить Єсус, глядить на Петра і каже: наблизилося владарство небесне, іди за мною. І що робить Петр? Петр, покидає усе своє, свій дом, свої сітки, свою професію, покидає свій човен і йде. Йде за Єсусом, не ведаючи його ще. Хто ж з нас зробив би таке саме? Хто покинув би свою професію, коли б некий вандровний проповідник сказав би нам: ідіть за мною? Ці не було б це таким вар'янством, а може часом, як ми по-чоловічі приймаємо глупством. Ми прив'язані до того, чого вже досягнули. Ми не хочемо гэтага мяняць. Нам тим больш губляць гэта ўсё. Мы верым, што Бог уклаў у нас моцнае жаданне зрабіць нешта асабістае ў жыцці, нешта ўнікальнае для нас. І пытанне стаіць у тым, як мы распазнаем яго пакліканне, як мы адкрываем сваё сэрца на яго ласку, на яго слова, як мы ведаем, хто ён, як мы стараемся пазнаць яго з кожным днём. Так, мы жывем у паўсядзённым жыцці, жывем у сваёй сям'і. Але ён таксама нас кліча і хоча паказаць тую дарогу, якой мы павінны крочыць. Бо Езус прыходзіць і ў нашае жыццё. І не раз некаторым лёгка адкрыць жыццёвае сваё пакліканне, але іншыя могуць пакутаваць праз усё сваё жыццё, не зразумеючы, не прынимаючы волю Божию. Таким прикладом, який молода дзяўчына, якая прыняла волю Божию, гэта святая Тэрэса з Лізье, якая 9 гадоў мадлілася і хацела, я напісала: я павінна прысвяціць сваё жыццё таму, каб быць вялікай святой. І шматлікія прыкметы ў яе жыцці паказвалі на тое, што так і будзе. І добрая, любячая прыроду, яе любімым прадметам у школе была гісторыя Бібліі. І калі яна першы раз прыняла святую камунію, то яна сказала, што я прыняла пацалунак Бога. Дарагія браты і сёстры, таксама і мы прыступаем да сакраментаў, прынимаем камунію. А ці сапраўды мы разумеем, што гэта самы вялікі дар, які нам Бог спасылае ў нашым жыцці. І Ён з намі дзеліцца сваім сэрцам. І хоча, кліча нас, каб мы ішлі бы за ім. У тым жыцці, якім мы жывём. Не трэба пакідаць нашыя сем'і, гэта зрабіў Пётр, і вандраваў разам з ім праз 3 гады. Але хаця бы сваімі паступкамі, сваімі добрымі словамі, сваім прыкладам. І нам пашанцавала, калі мы выяўляем, што мы ідзем гэтай дарогай, калі наша кар'ера адпавядае таму, што мы вызнаем яе як Божую волю. Гэта ідэальная сітуацыя тады ў нашым жыцці, але не ўсім заўсёды лёгка распазнаць. Распазнаць гэта ўсё і прыняць гэта пакліканне Божае. І найвялікшае шчасце прыходзіць, калі мы адкрываем, што тое, што мы робім на кожны дзень, як мы жывем, гэта таксама водгалас паклікання Божага. Божай волі адносна нашай пэўнай прафесіі, шлюбу, сям'і. Бо кожны чалавек у пэўнай ступені знаходзіць задавальненне ў тым, у чым ён жыве, дзе знаходзіцца. Адна моя знаёмая медсястра сказала мне: я заўсёды хацела быць медсястрой. Як медсястра яна шчаслівая таму, што рэалізуе сябе ў служэнні іншым. І лічыць яна гэта сваім пакліканнем. І таксама мы павінны распазнаць і рэалізаваць сябе ў дапамозе для другіх людзей. Пётр у сённяшнім Евангеліі стыкнуўся з новым пакліканнем у сваім жыцці. Менавіта заклік Езуса: ідзі за мной. І ён пайшоў. Але таксама Езус сёння нас заклікае: ідзіце вы за мной. Прыміце мяне ў сваім жыцці і будьце маімі сведкамі, будьце маімі апосталамі. Пакайцеся, бо наблізілася валадарства нябеснае. Такія словы мы пачулі сёння ў Евангелі. У нашых сэрцах таксама ёсць та зямля Забулонова і зямля Нефталіева, забытая. І яна захопленая нашым часам грахом, нашымі якімі-то дрэннымі паступкамі.
нашими клопатами, праблемамі, смуткам, але Езус таксама прыходзіць да кожнага з нас. І дзякуючы яго, што Ён прыйшоў і закліку пакаяцца, пайсці за ім, мы маем сілу для плённага жыцця, сілу для таго, каб несці гэтае дабро і добрую навіну сярод людзей, быць яго апосталам, калі мы прынимаем волю Божию у сваім жыцці. Амен. Теперь вызнаем нашу веру, веру одиного Бога, Айца Всемогутного, Створителя неба и земли, всего бачного и небачного, и одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего, одинородного, Зайца народженого, перед ущими веками, Убст Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженого нестворенного, насутного Айцу, раз якого все сталося. И Он для нас, людей, для нашего збавления, зышел з неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стався человеком, укрыжованы так само за нас, при Понским Пилате, был замучены и похованы, и на третий день воскрес поводле Писания, зышел на небо, сядить праворуч Отца, и знов прийде у хвале, судить живых и померлых, и Его владарству не буде конца. Веру Духа Святого, Пана і Животворцу, який Зайця і Сина походить, якому разом з Зайцом і Сином належить поклонение и хвала, який промовляв праз пророков, веру у один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один и хрост для отпущения грехов, и чекаю воскрешения померлых, і життя вічного в будучому світі. Амен. Праз Єсуса Христа, який воскрес і застався з нами у Евхаристії, що дає нам життя вічне, взнесем до Бога наші молитви. Молимся за святий Костел, каб він розповсюджувався по всій землі, вірно виконував свою місію. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за біскупів, каб яни з адвагою виступали у оборону чоловічої годності і кожного зачатого життя. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за все человечество, каб яно, все больше познаючи Божие Слово, імкнулося до единства у правді. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за хворих і терпячих, каб у Евхаристії не черпали моц, потребную для заховання віри, надії і любові. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за померлих, особливо за Геннадія Клиновського і Котовича Слава, каб отримали радость життя вічного. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, собраних на Евхаристі, каб ми умели ділитися радостю і любов'ю з іншими. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Просим Тебе, Боже, вислухай наші просьби, які у покорі Тебе представляємо, праз Христа, Пана нашого. Бог прийняв людськое тіло, веселиться, каже сміло, для Його ми заспіваймо і на лірах заіграймо, хвала, хвала, громадою заспіваймо, і як Богу хвалу даймо, всемогутному дитяті і Марії, Його маті, хвала, хвала, всемогутному дитяті і Марії, Його маті, хвала, хвала.
Моліться, брати і сестри, как мою вашу ахвяру прийняв Бог Отец усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Пане наш Боже, прийми ласкаве святі гэты дары, каб яны стали для нас сакраментом збавлення, праз Христа Пана нашого. Амен. Пан з вами, І з Духом Твоїм угору серце. узносим їх до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годна гэта і справедлива. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, всемагутны вечны Божа. Ты безмежная слава выявілася ў тым, што Ты сваёю Божаю моцаю прыйшоў на дапамогу людзям і пра свайго Сына, які стаў чалавекам, вызваліў нас ад вечнай смерці. Такім чынам усім, каго загубіў грэх, вярнуў жыццё. Пра смерць нашага Пана Езуса Хрыста, праз яго веліч праслаўляюць хоры анёлы, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх разам з імі, усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму у єднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостол Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расой Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і зноў тая падзяку складаючы падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое у воскресенье и чекаем Твоего прийстя у хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Твое, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуй, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові і разам з папам нашым Лём XIV, біскупам нашым Владзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто Твоей ласцы дышоў з гэтага свету, і дазволім бачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святымі апостоламі ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого,
уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Молимся, да Отца Небесное к нас научил Иисус Христос. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, Будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что днем, дай нам сегодня. Прости нам провины наши, як і ми відпускаємо виноватым нашим. і не вводь нас у нас у спокусу, спокусу, але збав нас от от злого. Просим Тебя, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дні наші, да поможи нам в милосердності Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваны всялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прися збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство і моц і хвала навіки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей дарить его супокоем и едность, які живеш і владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. І з духом Твоїм. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру ягоною. Не вартий, как ты войшов до меня, скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Божая тайна, тихая стайня, вигляд яєць цудовний, хлопчик маленький, бідної стаєнці, Богу самому рони. Над им анёлы и гурт веселый, и хваласы, як солнца. Белые шаты зяют искрятся под золотой веселкой. Что за здарение от захопления, навод и небо светлее. Мудрости, мудрость, светлости, светлость у человечем теле. Бедные люди, голод их студить, бегли пан-пана глянуть, мають натхнення, вірять збавленню, миру и любові прагнуть. Довго чекали, тяжко вздихали, глянув на нас Бог з неба. Пекло замкнуто, а в їм покути, слава приймає тело.
радуйся, час недолі, нам дасть он небо, що ж болей треба, мир людям доброй волі. Нам дасть он небо, що ж болей треба, мир людям доброй волі. Молимся. Усемогутный Боже, покорно Тебе просим, ученика, подтримливаючи Твою животворчую ласку, мы завсёды радовались Твоему небесному дару, праз Христа Пана нашего. Амен. Парафіяльні об'яви на гэтым тыдні ў літургіі адзначаем у панядзелак 26 студзеня успамін святых Тимофея і Тіта, біскупаў. У аўторак 27 студзеня успамін благаслаўлёна Юрыя Матулевіча, біскупа. У сераду 28 студзеня успамін святога Тамаша Аквінскага, святара і доктара касцёла. У чацвер 29 студзеня успамін благаслаўлёнай Баляславы Марыі Лямант, панны і заснавальніцы кангрэгацыі сясцёр місіянерак святой сям'і, сясцёр, якія служаць у нашай парафіяльнай супольнасці. У 8:30 запрашаем кола жывога ружанца, благаслаўлёнай Баляславы, правесці супольны ружанец. У суботу 31 студзеня успамін святога Яна Боска, святара. У чацвер святая гадзіна ад 23 гадзіны да поўначы. Наступная нядзеля, першая нядзеля месяца, адарацыйная пасля святой імшы у 8 гадзін. Магчымасць адарацыі Найсвяцейшага сакрамента да святой імшы гадзіне 10. Пасля святой імшы гадзіне 10 эўхарыстычнае набажэнства. Маладыя людзі, якія плануюць заключыць сакраментальны сужанскі саюз, павінны прайсці падрыхтоўку да сакраменту сужанства. Каб паспець прайсці гэтую падрыхтоўку, павінны звярнуцца ў парафіяльную канцылярыю прынамсі за 2 месяцы, можна і раней, да планаванай даты шлюбу. Спатканні перад сакраментам сужанства, каб прайсці, трэба загадзя звярнуцца ў канцылярыю. Родных памерлай Леакадзіі Барадыніч просім прыйсці з пасведчаннем аб смерці, каб запісаць памерлую ў метрыкальную кнігу. У парафіяльным кіоску можна набыць новы нумар газеты «Слова жыцця», таксама грамнічныя свечкі. Пастарайцеся набыць гэтыя свечкі загадзя, каб не стаяць у доўгіх калейках у святах ахвяравання Пана і паспець асвяціць свечкі, таму што свечкі асвячаюцца на пачатку святой імшы. Дзякуем за ахвяраванне на ўтрыманне нашага касцёла і парафіі. Душпастарская візітацыя на гэтым тыдні адбудзецца па наступных адрасах. У панядзелак ад 16 гадзіны вуліца Зыгмунта Мінейкі, ад 19 гадзіны завулак Лугавы. У аўторак ад 16 гадзіны вуліца Камінскага, ад 19 гадзіны вуліца Вясенняя. У сераду ад 16 гадзіны вуліца Кірава і вуліца Астроўскага, ад 19 гадзіны вуліца Клінцевіча. У чацвер вуліца Дружбы і Зарэчная ад 16 гадзіны, ад 19 гадзіны вуліца Серёгіна. У пятніцу ад 16 гадзіны вуліца Чаркасава, Янкі Купалы, Максіма Богдановича. У суботу ад 11 гадзіны вуліца Баумана, ад 14 гадзіны вуліца Страленка. На мінулым тыдні адышлі да пана нашы парафіяне Евгеній Свербутович, 37 гадоў, Нарберта Чакалоўская, 89 гадоў, Зыгмунд Буслович, 71 год, Томаш Юревич, 75 гадоў. Вечны адпачынак дай ім, пане. Святло вечное, нехай им светить, нехай. Почувають у супокої вічним. Амен. Да верым новы распачаты тыдзень і ўсю нашу парафію Маці Божай памолімся аб еднасці хрысціянаў, каб мы разам давалі сведчанне сучаснаму свету. Тваёй абароне даемся. Святая Богородица, у наших патрэбах не пагарджай маленнем нашим, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша,
Сутешальница наша, Ты заступница наша, Сынам Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Примите с верой Божие благословение. Пан з вами. С Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Аминь. Идите с упокои Христа. Дякуємо Пану Богу. Показалось небо, ясность не бывала, громада анёлов песню заспевала.